Усім прывітанне, у студыі Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі з нашым госцем, а гэта па традыцыі кіраўнік Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, доктар палітычных навук, сябра вольнай Беларусі Павел Усаў. Добрый дзень, спадар Павел. Вітаю, шановне спадарство. Спадар Павел, ад апошняга вашага візіту ў студыі Еўрарадыё шмат усяго здарылася, але ведаеце, з чаго хачу пачаць? Просто сёння раніцай наткнуўся на навіну пра тое, што так званы беларускі амбасадар у Кітаі Александр Червякоў сустрэўся з кіраўніком міжнароднага аддзела ЦК камуністычнай партыі Кітаю Лю Дзяньчао. І размова шла пра тое, што Беларусь і Кітай азнаёміцца з ідэалогіяй дзвюх дзяржаў. Ну, з Кітаем і яго ідэалогія ўсё зразумела. А якая ідэалогія ў лукашэнкаўскай Беларусі? Это ўжо хіба пытанне, на якое намагаюцца даследчыкі адказаць 20 год, як толькі гэта ідэя. Вот і мяне таксама здзівіла, і думаю, ну можа хоць вы падкажаце, што ж там такое? Ідэалогіі ці канцэпцыі як такой, канешне, улады не ў стане былі прыдумаць тое, што было надрукаванае і уводзілася ў масы, гэта нейкая, ну, скажем, кіч ідэалагічны, выбраны з розных аспектаў гістарычнага і ідэалагічнага жыцця, но асноўнае то, што у прапагандзе заўсёды гучала стабільнасць, выспачка стабільнасці, каб не было вайны і чыстыя вуліцы. Вось гэта асноўнае, адносна чаго гэтая ідэалогія заўсёды выкарыстоўвалася, і таму ў 2020 годзе быў даволі сур'ёзны крызіс, і 2020 год паказаў, што ідэалогія як такая не спрацавала, бо ўсё ж такі павінна была б у пэўным сэнсе фарміраваць светапогляд людзей. А тое, што з чым мы маем дачыненне, гэта нават і не назавеш ідэалогіяй, гэта проста дзяржаўны канцэпт фарміравання пэўнага захавання людзей. Гэта нават не ідэалогія, а проста вось такі адміністрацыйна-палітычны механізм абмежавання палітычнай дзейнасці і індывідуальнага захавання. У параўнанню, канешне, з камуністычнай ідэалогіяй ці з іншымі ідэалогіямі сучаснымі, там, неолібералізмам, лібертарыянствам, неокансерватызмам, тымі ж ідэалогіямі гендера ці ідэалогіі фемінізма. Ну, гэта вельмі спрошчанае, вельмі прымітыўнае бачанне, нават няма бачання там, напрыклад, няма бачання свету, няма бачання эканамічных ці палітычных працэсаў, у якім накірунку яны павінны развівацца, як гэта ёсць у камуністычнай ідэалогіі ці ў ідэалогіі лібералізма. І нават вось канцэпцыя расійскага свету, яна больш злажаная, больш выбудаваная, і таму значна больш агрэсіўная ў сэнсе фарміравання светапогляду расійскага грамадства. Мы бачым, як она інтэнсіўна распаўсюджваецца і мае нават элементы такой універсальнай ідэалогіі, бо спроба таксама ўплываць на заходняе мысленне і прапанаваць нейкую альтэрнатыву той заходняй ідэалогіі. Ну, гэта бярэцца, канешне, з тых тэорый, з тых стратэгем тэарэтычных, якія былі ў расійскай імперыі, потым у камуністычным Савецкім Саюзе. Ну і зараз вось такі кампендыум быў сфарміраваны і атрымалася так званая ідэалогія расійскага свету, куды убітыя усе антызаходнія кліше. Тое, што назваў хіба Дугін чацвёртай ідэалогіі. Так, вось фарміраванне чацвёртай ідэалогіі з прэтэнзіямі на універсалізм. А тое, што рабіў Лукашенко, гэта такая месцячковасць, такая спекуляцыя на тых рэштках, што засталіся пасля распаду Савецкага Саюзу, і нічога фундаментальна новага, нейкай
ідэй кшталту нечага там універсальнага, нічога там па сутнасці няма і быць не можа, бо з аднаго боку адкідваецца тое базавае, на чым будуецца нават камуністычная ідэалогія Китая, гэта унутраны традыцыяналізм, свая ўласная гісторыя, тысячагадовая гісторыя, а ідэалогія Лукашенка, квазіідэалогія, так, яна была цалкам прывязаная да Расіі, да савецкай мінуўшчыны, будавалася на савецкай мінуўшчыне, увесь гэты базіс, гэта неосавітызм, пачаўшы ад квазі дня незалежнасці, ўсё нацыянальнае было адкінутае, засталося вось гэтае савецкае, што, канешне, для Лукашенка было вельмі важна, бо стварала ўнутраны камфорт, выбівала нацыянальнае, бо нацыянальнае гэта азначае дэмакратычнае, а савецкае гэта азначае вось заставанне, замарожванне грамадства ў мінулым, дзе нібы савецкае ўсё было добрае, ідэальнае, вось гэтыя нацыяналісты, гэты захад ўсё знішчыў. Такая прымітывізацыя абсалютна поглядаў. Нават не спроба стварыць нейкі універсальны погляд, ну а зараз яна ўсё больш і больш, канешне, зліваецца з ідэалогіяй расійскага свету, і расійская вось гэтая ідэалогія расійскага свету, пераможнага савецкага рускага міра над заходняй цывілізацыі, яна ўсё больш і больш становіцца дамінуючай нават у свядомасці часткі беларусаў, бо і зразумела, увесь гэты інструментар інфармацыйны ён знаходзіцца ў руках Расіі. Таму з чым мне там будзе знаёміцца квазіамбасадар Беларусі ў Кітаі, ну, тут нават, ну, конечно, он можа азнаёміцца, калі ён не вучыў марксізм-ленінізм і мао-цзэдунізм, але ніякага дачынення да тых жа аспектаў фарміравання ці новага падыходу да той жа дзяржаўнай ідэалогіі лукашэнкаўскай наўрад ці будзе, бо параўнаць кітайскае бачанне, кітайскі свет і з рэшткамі расійскага свету нават вельмі цяжка. У працяг таго ж самага накірунку усходняга, але можа крыху іншае. Тут мы троху здзівіліся, пасмяяліся з гэтых вот ідэалогій, з чым там могуць яны кітайскіх таварышаў азнаёміць таварышы лукашэнкаўскія. Але я пра іншае. Фактычна адначасова з'явілася навіна пра тое, што у Пхеньян, Паўночная Карэя, с візітам прыбыў намеснік міністра замежных спраў Беларусі Евген Шастакоў. Што яны там будуць рабіць, чаго яны туды паляцелі, невядома. Увогуле інфармацыя з'явілася менавіта з паўночна-карэйскіх СМІ, а МЗС лукашэнкаўскі не анансаваў і ніякай інфармацыі, ну прынамсі на дадзены момант ввогуле пра гэты візіт не дае. Гэта неяк звязана, што там у Кітаі нешта яны актывізаваліся, спрабуюць прынамсі тут Паўночная Карэя, той накірунак, ці это просто супадзенне? Я думаю, што гэта хутчэй супадзенне, і з аднаго боку, з іншага боку спроба паказаць дынаміку у нейкіх міжнародных адносінах, што мы ніяк не ізаляваныя, хаця візіт у Паўночную Карэю гэта, канешне, паказвае, наколькі статус і палажэнне лукашэнкаўскай міжнароднай павесткі просто на самым мінімуме. Ввогуле адносіны з Паўночнай Карэяй яны ніяк не развіваліся ў апошнія гады, хаця, наколькі я ведаю, была пабудаваны будынак альбо консульства, альбо нават амбасады карэйскай, паўночна-карэйскай у Беларусі недзе там у 18-м хіба ці 18-м годзе, але яна ніколі не працавала. То бок агароджана мурам, нейкім плотам, і па факце яна не функцыянавала. Эканамічныя адносіны там ввогуле нейкія такія лічбы, ледзь не некалькі сот тысячаў даляраў тавараабарот, там да мільёнаў, магчыма, даходзіць 1-2, але ніякага інтэнсіўнага гандлёвага нават
працэса гандлёвага абароту няма, не лечы на тое, што з Кітаем, напрыклад, лукашэнкаўская Беларусь усталявала даволі дынамічныя адносіны. Зрэшты, таксама, што можа прапанаваць Беларусь Паўночнай Карэі, калі яна цалкам сядзіць на эканамічным полі Китая. Там Китай, па сутнасці, кантралюе усе аспекты ключовыя, стратэгічныя, эканамічныя і палітычныя Паўночнай Карэі. Так што гэта фактычна нічога сутнаснага не азначае, ніякага ні павароту, ніякай там дынамікі, а хутчэй проста збольшага ўсё больш і больш падкрэслівае дэградацыю не толькі ўнутранай палітыкі, не толькі сацыяльна-эканамічных унутраных адносінаў, але таксама і ў міжнародных адносінах разбурэнне інстытуту дыпламаты, інстытуту міжнародных адносінаў з заходнімі краінамі, яны на сённяшні дзень абсалютна замарожаны. Давайте вернемся до Беларусі, дакладней то, што адбываецца унутры. Мы шмат казалі про тое, што для того, каб пачаўся прынамсі нейкі там нейкі дыялог паміж Захадам і Лукашэнкам ці там прадстаўнікамі яго, нехта, і найперш Мінск павінен зрабіць першы крок. І вось мы глядзім, спачатку прыйшла інфармацыя про тое, што з Анджеем Пачобутам сустрэлася прадстаўніца польскай дыаспары Борис. Потым прыйшла інфармацыя про тое, што украінскага консула дазволілі яму наведаць гомельскую жаночую калонію, дзе таксама утрымліваюцца і палітзняволеныя і гэтак далей. Колькі гадоў такога не было. І тут раптам як прынамсі у выпадку з Пачобутам і Борис, дазволу асабіста Лукашэнкі гэта здараецца. Хтосьці пачаў казаць ужо нават, што гэта такія спробы падаць сігналы на Захад. Як вы ацэньваеце? Так, канешне, гэта спробы неяк злагодзіць тое напружанне, якое сфарміравалася ў адносінах з суседзямі з Польшай перш за ўсё пасля 2020 году, наколькі гэта будзе інтэнсіўна развівацца, бо наведванне Андрэя Пачобута гэта не азначае паляпшэнне адносінаў адразу. Гэта трэба, каб Лукашенко ўсё ж такі прыняў рашэнне і вызваліў Пачобута без нейкіх умоваў, бо вядома, што ёсць ключовая умова, якую павінны выканаць усе без выключэння палітычныя зняволеныя, напісаць паданне прашэнне пра памілванне на імя Лукашенка. Гэта азначае прызнаць, што ты вінаваты. Трэба, каб абсалютна злагодзіць сітуацыю і палепшыць, зрабіць першы крок, павінна быць здзейсненыя тыя працэдуры, якія былі здзейсненыя ў дачыненні да Анжэлікі Борис, калі былі зняты ўсе абвінавачанні. А ў дачыненні да Пачабута адбыўся суд. Суд нібы прыняў ведама ўсе доказы, што Андрэй Пачобут займаўся антыдзяржаўнай дзейнасцю, там экстрэмісцкай дзейнасцю, разгойдваў сітуацыю, і ягоная дзейнасць была звязаная з ўжо не памятаю увесь гэты спіс абвінавачванняў. Гэта прызывы да міжнацыянальнай рэлігійнай розні, рэабілітацыя ледзь не нацызму і гэтак далей. То бок яго ён не знімеш абвінавачванне, так, толькі можаш проста скараціць тэрмін ягонага прыбывання альбо абвесціць амністыю. Але Лукашенко, канешне, у гэтай сітуацыі, калі ён адчувае, што гэта можа змяніць адносіны, прынамсі на ўзроўні эканамічным з Польшчай, павялічыць транзіт праз Беларусь, праз мяжу беларуска-польскую, магчыма, аднавіць транспартныя камунікацыі, пасажырскія перавозкі, то ён можа на гэта пайсці. Зрэшты, перад візітам да Пуціна ён і казаў, што давайце, бізнес ёсць бізнес, палітыка ёсць палітыка, давайце не змешваць, і у вельмі нейкім такім нават лагодным
лагодным кірунку, выказаўся адносна Польшчы, адносна нават Украіны. Зеленскага назваў па імю і па бацьку, так, з такім нібы нават шацункам, што было дзіўна, улічваючы, як востры ён выказваўся і пра палякаў, і пра украінцаў, і пра літоўцаў. Таму, магчыма, нейкія кулуарныя размовы вяліся, магчыма, кантакты наладжаны, магчыма, таксама ёсць разуменне, а ніхто так добра не разумее, што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца ў беларускай апазіцыі, як гэта разумеюць палякі. Ёсць відавочна рэальная ацэнка таго, што апазіцыя ў перспектыве там года, двух і нават трох, у перспектыве 5 год наўрад ці можа паўплываць на сітуацыю ў Беларусі, што з гэтага вынікае неабходнасць нейкім чынам дамаўляцца з Лукашенко, знову пераход да тых падыходаў, да той стратэгіі, якая была выкарыстоўвана палякамі раней. Гэта дыялог, гэта размовы, кантакты з Лукашенко і такім чынам перазагрузка хаця б на мінімальным узроўні адносінаў з рэжымам Лукашенко. І я думаю, што гэта таксама паказчык таго, што і Лукашенко на гэта гатовы. Наколькі глыбока Лукашенко можа сабе дазволіць перазагрузку адносінаў з Польшчай і Захадам, гэта вялікае пытанне. Ён не ў стане рызыкаваць. Гэта не тае палажэнне, не тое, якім ён знаходзіўся пасля 6-го году ці пасля 10-го году, асабліва пасля 14-го году. Па сутнасці, Беларусь цалкам раскрылася на захад, і для палякаў і адносінаў, для польска-беларускіх адносінаў наступілі залатыя часы. Да 20-го году, фактычна 5 год, гэта было росквіт аўтарытарызму з чалавечым тварам у вачах і польскіх уладаў, і заходніх уладаў. На сённяшні момант прастора для манёру для Лукашенка вельмі моцна абмежаваная, на перадусім нават не фактам унутраных рэпрэсій, а перш за ўсё фактам уплыву Расіі. Безумоўна, Пуцін не дазволіць Лукашенка выраўняць адносіны з Захадам. Ён сам сябе загнаў у пастку. Гэта і пасадка самалёта Ryanair, і гібридная атака мігрантамі. Дагэтуль яшчэ мігранты знаходзяцца на тэрыторыі Беларусі і прыбываюць. І, безумоўна, ўжо факт суагрэсіі у дачыненні да Украіны, факт знаходжання вагнераўцаў, і размяшчэння ядзернай зброі. І ў гэтых умовах мне цяжка ўявіць, як Лукашенко можа выбудаваць на новым узроўні адносіны з Захадам і палепшыць палажэнне Беларусі, выйсці з ізаляцыі. Гэта наўрад ці магчыма у 100%, і наўрад ці магчыма вяртанне да 20-го году, але прырубанне некалькіх вокон на захад, паляпшэнне адносінаў з палякамі, і Лукашенко можа гэта прадаваць таксама Расіі. У тым сэнсе, што Уладзімір Уладзімірович, вось мы тут адновім транзіт, і вы тады зможаце атрымоўваць таксама нейкія бонусы. Так, што ўсё ж такі такім чынам можам прабіць ізаляцыю і санкцыйную палітыку, якую ўводзіць Захад супраць Беларусі, супраць Расіі. Ён можа спрабаваць гэта прадаць, але пакуль што мы назіраем намацванне магчымых кантактаў і магчымай прасторы для манёвру, як з боку Польшчы, так і з боку Менску. Да чаго гэта прывядзе? Яшчэ раз падкрэслю, што працэс рэальны можа быць запушчаны толькі ў тым выпадку, калі будзе вызвалены Андрэй Пачобут. Аднаго Андрэя Пачобута будзе дастаткова, каб пачаць? Для палякаў будзе, я думаю, дастаткова. Гэта будзе сігнал, каб прынамсі пайсці на саступкі ў адчыненні, напрыклад, транзітных шляхоў ці пераходаў памежных, якія часткова заблакаваныя з Польшчы. І палякі таксама
маюць за гэта свой уласны інтарэс, выгаду з прычыны таго, што зараз Літва якраз блакуе, ізалюе Беларусь. Усе пераходы памежныя зачыняюцца, там ёсць складанасці, ну палякі на гэтым могуць заробіць. То бок тут ужо, скажем так, бізнес перадусім, ну такія у гэтым аспекце. Я думаю, што такі прагматычны падыход у гэтым таксама з боку Польшчы можа быць. А другім чыннікам паляпшэння адносінаў, то гэта будзе вяртанне да палітыкі, скажем так, контроля мяжы і змяншэння ціску з боку нелегальных мігрантаў, якія працягваюць, як я ўжо казаў, выкарыстоўваюцца ў якасці інструмента ціску і на Польшчу, і на Европу, не на такім узроўні, як гэта было ў 21 годзе, але тым не менш гэта ўсё ж такі яшчэ застаецца. Ну, вось гэта першыя такія крокі. Наступныя ўжо далей, калі мы будзем разглядаць, гэта вяртанне консулаў, так, польскіх і магчыма пытанне вяртання амбасадара Польшчы ў Беларусі і выраўніванне дыпламатычных адносінаў. Тады гэта ўжо будзе відавочна перазапуск адносінаў. Ну і, канешне, на гэтым фоне Лукашенко можа дазволіць сабе далейшыя крокі вызвалення іншых палітычных вязняў, але на першым этапе вось гэта сёння постаць Андрэя Пачубута, пытанне дыпламатычных адносін, гэта на сённяшні дзень прыярытэт. І тое, як будуць разгортвацца у гэтым накірунку працэсы, будзе сведчыць, наколькі Лукашенко яшчэ захаваў нейкую аўтаномію і волю ў тым, каб рэалізоўваць сваю ўласную незалежную палітыку, бо яшчэ раз варта падкрэсліць, што Расія не зацікаўлена ў тым і не будзе зацікаўлена, не дазволіць Беларусі выраўніваць, паляпшаць адносіны з Польшчай, паляпшаць адносіны з Захадам. Говорите, атрымліваецца, што для таго, каб пачаць нейкія такія, ну, пакрысе, але выраўніванне і налажванне адносінаў у цэлым з Захадам, але праз Польшчу дастаткова вызвалення аднаго Анджэя Пачобута. І далей уже паціху, паступова можа гэта пачацца. З іншага боку, мы бачым, што ініцыятыва, якая была ад пачатку там пэўнымі асобамі пра тое, што выходзілі тут у Варшаве да Сейма, да рэзідэнцыі прэзідэнта з прапановай ці просьбай перакрыць цалкам грузавыя перавозкі з Беларусі і ў Беларусь, каб такім чынам ціснуць на рэжым, не кранаючы там звычайныя людскія пераезды, але толькі грузавыя. І зараз вось Латушка выступае з той же самай ініцыятывай, што трэба ціснуць на рэжым, калі ён таксама там працягвае рэпрэсіі, узмацняе іх, надо ўсё ж такі ціснуць, і за гэта выступае. І тут два моманты. Як вы лічыце, ці спрацуе такі падыход, і з другого боку, калі Польшчы падаюцца сігналы, што можа быць там з Пачобутам можна нешта вырашыць, як Польша адрэагуе вось на гэтыя заклікі? Ніяк яна іх праігнаруе, бо трэба разумець, што Польшча выходзіць перш за ўсё з-за сваіх уласных нацыянальных інтарэсаў, з-за інтарэсу ўласнай бяспекі сваіх межаў. І калі Польшча вырашыць пытанне, звязанае за сваёй меншасцю, это пакажаць эфектыўнасць дыпкорпуса, скажем так, новая ўлада якраз таки жадае паказаць эфектыўнасць сваіх дзеянняў і адносінаў у працэсе вырашэння сваіх пытанняў. Тут не ідзе гаворка пра там двайныя стандарты ці там пра такую крывадушша. Гэта было ў палітыцы заўсёды, і гэта заўсёды будзе. Калі было б інакш, мы б не бачылі ні Лукашенка пры ўладзе, мы б не бачылі той вайны, якую развязала Расія сёння супраць Украіны. На жаль, нацыянальныя інтарэсы, нейкія групавыя інтарэсы заўсёды пераважалі. Гэта першы момант, і яшчэ раз падкрэслю, калі Польшча будзе бачыць, што магчыма выраўняць і палепшыць адносіны у гэтым кантэксце з Беларусі, неяк злагодзіць канфліктную сітуацыю, зняць напружанне
пытанне на мяжы, яна будзе дзейнічаць у гэтым накірунку і будзе слухаць, прыймаць Латушка, Ціхановскую, іншых апозіцыйных палітыкаў, выказваць салідарнасць, але будзе дзейнічаць у кірунку рэалізацыі сваіх уласных інтарэсаў. Это першае. Другое, яшчэ раз прыгадаю, польскія ўлады вельмі добра ведаюць, што адбываецца ў апазіцыі. У сэнсе унутранага крызісу, канфліктаў, недаверу, узаемных абвінавачванняў там у карупцыі, злоўжываннях. Яны гэта мелі перад сваімі вачыма, бо не першае умоўна пакаленне палітычных дзеячоў праходзіла праз вочы, праз рукі польскіх палітыкаў і польскіх аналітычных цэнтраў, якія вельмі добра разумеюць, што з сябе ўяўляе нават сённяшняя апазіцыя, вельмі скептычна ацэньваюць перспектывы яе далейшага развіцця. Перспектывы далейшага сістэмнага развіцця беларускай апазіцыі, апазіцыйных структур, яны вельмі мрочныя. То бок крызіс будзе паглыбляцца і развівацца далей. Навошта ставіць? З іншага боку, ясна, што абсалютную уладу у Беларусі рэалізоўвае Лукашенко, які падавіў усё ў крыві, які рэалізуе рэпрэсіі ўкраіны. Хочаш, не хочаш, трэба мець з ім дачыненне, пакуль не пачалася там гэта адчыненая вайна, канфрантацыя і гэтак далей. То бок беларуская апазіцыя ў гэтым кантэксце вінаватая сама ў тым, што траціць свае ўплывы, сваю моц у рэалізацыі, забеспячэнні, скажем так, інтарэсаў той же самай апазіцыі. І з гэтага таксама выходзіць польская ўлада, калі спрабуе рэалізаваць працэс нейкага кулуарнага дыялогу. Ніводнага, давайце шчыра, ніводнага палітычнага зняволенага за 4 гады беларуская апазіцыя не была здольная вызваліць. Людзі альбо вызваляліся коштам выкупу, так, коштам дыпламатычных высілкаў трэціх краін, той же Швейцарыі, так, альбо там, яшчэ раз падкрэслю, выкупаў, кулуарных перамоў, у якіх апазіцыя не мела ніякага ўплыву, палітыка санкцый, там крыкі, што вось там зараз на калені гэты рэжым паставім, рэпрэсіі спынуцца і палітычныя вязні будуць вызваленыя. Гэта таксама не прывяло да ніякіх эфектаў сур'ёзных, калі мы кажам пра рэпрэсіі. Нават Халезін у сваім там апошнім інтэрв'ю падкрэсліў, што санкцыі не працуюць, што палітычных вязняў мы не вызвалілі, што іх стала больш і будзе больш. То бок з пункту гледжання Польшчы, то не мае сэнсу далей праводзіць палітыку ізаляцыі Беларусі, калі з аднаго боку краіна і так упадае ў расійскую прорву, з іншага боку моцнае абмежаванне для беларусаў на выезд, праблемы з візамі, праблемы з пераходам мяжы і гэтак далей. То бок нейкага ад самага пачатку не было зроблена сістэмнага аналізу таго, як трэба рэалізоўваць палітыку. Яна была рэактыўная. Гэта была рэакцыя на падзеі ў Беларусі, яна была аб'ектыўная, эмацыйная, крывавы рэжым, людзей там забіваюць, мы адклікаем свайго там амбасадара, канфрантацыя, ўсё. А прайшло 4 гады, эфект, канешне ж, не змяніўся. Недахоп вось такой грунтоўнага аналізу. Я думаю, што папярэднія палітыкі, у тым ліку еўрапейскія, таксама верылі ў тое, што рэжым хуткім чынам падзе, што вось трэба пачакаць, яшчэ націснуць. Тут выхада ў Лукашенка няма, але пачатак вайны ўсё перакрэсліў. Сітуацыя ў Беларусі стала яшчэ больш жудасная. Краіна была ўцягнута ў вайну. Трэба было перарабляць, перафарматаваць ввогуле ўсе падыходы да таго, як будаваць адносіны з і апазіцыяй, і з рэжымам, як спрабаваць вызваляць людзей, нават шляхам абмену, шляхам нейкіх кулуарных дамоўленасцяў, бо людзі гінуць у вязніцах, іх забіваюць. І іншых механізмаў на сённяшні дзень, акрамя вайсковага, так, вось разбамбіць там Дразды, гэта ўжо так,
скажем, сферы фантастыкі, калі нават Украіне не могуць даць неабходнае ўзбраенне, каб яна скончыла з гэтай агрэсіі, то казаць пра нейкія там вайсковыя механізмы ўздзеяння на Беларусь, гэта просто смешна, так? Ну, таму я так паўжартам кажу разбамбіць дразды. Гэта только адзіны вось фактор, гэта вайсковага ўмешальніцтва. На сённяшні дзень гэта ніякім чынам немагчыма, і прыклад Украіны, прыклад Ізраіля гэта паказваюць, што Еўропа не мае зубоў, не мае волі, каб скончыць з гэтымі агрэсіўнымі краінамі, як Расія, як Іран. Всё, закрыць тэму. Застаецца ў гэтым выпадку толькі адно: альбо чакаць, пакуль гэтыя людзі у вязніцах правядуць ці адседзець свой тэрмін, а тут вялікае пытанне: адседзець 8 год, 12 год, і не факт, што ім не дададуць яшчэ і тэрмінаў, і што яны ввогуле жывымі адтуль выйдуць, і чакаць, што пачакаем, давайце, калі Лукашенко там злітуецца. Не, застаецца спроба вось нейкіх кулуарных дамоўленасцяў, гандлю. Няхай гэта будзе цынічна гучаць, але звычайнага гандлю. Ну, пакуль што мы мелі гандль, вот пра які вы узгадывалі, і дзякуй Богу, што гэта адбылося, і вызвалілі, тая ж самая Швейцарыя дамовілася, вызваліла Харше, Штаты дамовіліся, вызвалілі таксама людзей, не ведаю, там ці пра аднаго размова ідзе, ці ўсё ж такі там пра некалькі, але сваіх людзей, якія тым ці іншым бокам да гэтай краіны мелі дачыненне. Так. Ну добра, Польшча даможацца вызвалення Пачобута, які мае дачыненне да Польшчы. Этнічны паляк, працаваў на газету «Выборчу» і гэтак далей, гэтак далей. А астатнія палітвязні? Ну, хто на іх за іх будзе гандлявацца? Я думаю, што таксама ў гэтым выпадку павінна ўключыцца Польшча, калі ў яе атрымаецца. Ну і атрымалася і з прадстаўнікамі польскай меншасці, яшчэ ў 21 годзе вызвалілі, потым з Анжэлікай Борыс, калі атрымаецца з Андрэем Пачобутам, гэта азначае, што ёсць механізм. Што ёсць ужо наладжаны механізм, і можна гандлявацца. Так, што будзе патрабаваць Лукашенко ў гэтым выпадку, мне цяжка сказаць. Напрыклад, ну я лічу, это ўвогуле амаральна ўзважваць. Напрыклад, калі знясенне санкцыі супраць хаця б Беларусь-Калі прывядзе да вызвалення там 3, 4, 5 десяткаў палітычных зняволеных, хаця б я не кажу пра там Бабарыка, Калеснікаву, ці але хаця б простых людзей, бо мы знову пачынаем мерыцца статусамі, колькі каштуе Бабарыка. Ягонае жыццё таксама столькі ж варта, як і жыццё той же Марфы Рабковай. Нават жыццё Марфы Рабковай, як мне падаецца, якая там амаль усё сваё свядомае жыццё змагалася з рэжымам, стаяла, была ў апазіцыйных структурах, у анархістах, яна ў гэтым сэнсе значна больш вартая, чым нават Бабарыка, які 20 год працаваў у гэтай сістэме. Тая ж самая Паліна Шарэнда-Панасюк, так? Яе жыццё, ну, у маіх вось поглядах значна больш вартае, чым жыццё таго ж Віктара Бабарыка. Вось няхай вызваліць тых людзей, якія простыя актывісты, так, якія, скажем так, некалькі год працавалі на аднаўленне і папулярызацыю беларускай мовы і гэтак далей. А часам апазіцыя ставіць проста невыканальныя, там, ці нават еўрапейцы умовы выпусціць Бабарыку, выпусціць Калеснікаву, выпусціць Статкевіча, то бок вось гэты топ-10. А вы возьміце з іншай топ-10, не з тых вядомых папулярызаваных людзей, а простых людзей, вызваліце іх, і іх жыццё таксама вартае, як жыццё тых людзей, якія стаяць у так званым топ-10. І трэба шукаць нейкія такія кампрамісныя сённяшні дзень рашэння, бо кожнае жыццё, яно каштоўнае. І калі ёсць магчымасць вызваліць прынамсі там 100 для большасці невядомых асобаў, то трэба іх вызваляць. Нават коштам знясення там санкцый супраць Беларусь-Калі. Ну, гэта такі вось мой падыход, бо проста можна санкцыі праз год, праз 2 і так адменіць. Калі рэжым Лукашенко застанецца, калі Путін будзе працягваць вайну і замарозіць канфлікт, санкцыі так будуць знесены, змягчаны.
бо Еўропа не вытрымае такой доўгай ізаляцыі. Ім жа таксама трэба гандляваць, трэба нейкія там рэсурсы. І як толькі канфронтацыя, як толькі ў Расіі сістэма і вайна увойдзе ў кірунак звычкі, што гэта стане сённяшняй, просто рэальнасцю. Вось сёння Чарнігаў там разбамбілі, што нейкая рэакцыя ёсць там захаду. Разбамбілі, селяві, так, вось такая сітуацыя, такое жыццё. Вот это паказвае просто ўжо прызвычаенне захаду да гэтай вайны, гатовасць просто ісці ўжо нават, хто там заявіў, на перамовах Кітай, так, па перамовах па Украіне павінна прысутнічаць Расія, што нават пра гэта заяўляе французскі бок, вось Алімпіяда, давайте прыпынім вайсковыя дзеянні. Не замест таго, давайте зробім усё, каб знішчыць Расію і даць магчымасць Украіны перамагчы. Давайте цынічна, вось, давайте на перыяд алімпійскіх гульняў там на 10 дзён прыпынім вайсковыя дзеянні. Гэта ж абсурд. Не скончыць з вайной. Давайте прыпынім. Вось яна ўжо стала часткай штодзённай рэчаіснасці еўрапейцаў, яны на гэта не звяртаюць увагу. І пры такіх абставінах праз 2 гады думаю, што пачнецца вось звычайны гэты гандаль. Давайте адменім санкцыі, давайте ўсё ж такі вернем нармальныя грузаперавозкі, транзіт. Гэта ж ужо глобальны свет, як мы можам, это ж таксама нашыя грамадзяне. Вось у гэтым стылі. А людзі будуць сядзець, людзі будуць траціць здароўе. І за што? Все роўна за тое, што Захад вернецца да сваёй традыцыйнай палітыкі. Ён вернецца да яе, асабліва пасля 25-го году, калі Лукашенко правядзець выбары, калі рада і апазіцыя пакажуць, што яна не ў стане арганізаваць працэс эфектыўны, нармальны. Гэта яшчэ раз пацвердзіць, што трэба нейкім чынам дамаўляцца з Лукашенко, апазіцыя не ў стане прапанаваць ніякай новай стратэгіі, ніякага новага падыходу. Так лепей ужо зараз тады выгандліваць нешта і вызваліць людзей і сказаць, што ўсё ж такі мы змянілі падыходы, стратэгію і вызвалілі там 20, 30, 40, 50, 100. І афіцыйна палітычных зняволеных больш за 1100. Прызнаных палітычнымі зняволенымі. Я не кажу пра там анархістаў, якіх не прызнаюць, не кажу пра Аўтуховіча, які там, не ведаю, прызналі яго ў рэшце рэшт палітычным зняволеннем, ці ўсё сцяж ён там лічыцца як чалавек, які хацеў змагацца з рэжымам, а такіх, як ён, там дзесяткі і сотні яшчэ, якія не ўнесены ў спіс. То бок, па розных ацэнках гэта больш за 4000, і новыя людзі кідаюцца за краты. Так трэба вырашаць тут і зараз, цяпер гэтыя пытанні, а не выказваць нейкія папулістычныя дэкларацыі, давайте зачынім межы, Лукашенко там усіх выпусціць. Нікога он не выпусціць. Хоць вы там мур пабудуеце 10-метровый, як у сектары газа. Нічога не зменіцца. Лукашенко на сённяшні момант, на жаль, у гэтай сітуацыі з аднаго боку цалкам залежны ад Расіі і нічога ў гэтым кантэксце не страціць, а з іншага боку ўсё ж такі трэба разумець псіхалогію гэтага чалавека. Ён ні ў якім разе не будзе паказваць сваёй слабасці, то бок пад прымусам, пад ціскам нікога вызваляць не будзе, і гэтыя 4 гады, на жаль, гэта паказалі. Вось ім трэба, на жаль, гандлявацца. На сённяшні дзень гэта ўсё больш і больш становіцца відавочна. Давайте да іншай тэмы, хаця можа быць не іншай, а працяг тэзы пра стратэгію. От як ёсць тыя каментатары, якія пастаянна пры любой нагодзе спрабуюць укалоць, там, скажем, офіс, Ціхановскую, кабінет і ўсе астатнія структуры, так ёсць тыя, хто пастаянна спрабуюць укалоць Усава, Пазняка, Вольную Беларусь. Якія вынікі працы Усава, Пазняка і руху Вольнага Беларусь, пытаецца пад нікам Народны у нас у тэлеграм-канале. Рэпрэсіі працягваюцца, палітвязні сядзяць, Беларусь улезла ў вайну,
ці не надышоў час сысці і даць магчымасць іншым працаваць. То есть вот не будем про вот этой спробы уколоть, а вот что вы, а вот менавіта про дать іншым працаваць. Вот выборы ў координацыйную раду, может быть магчымасць вот каб іншыя прыйшлі і пачалі працаваць. Ну так калі ласка, ніхто ж не перашкаджаеце, а вось з гэтымі параўнаннямі гэта канешне даволі цікавая з'ява. Часам мне гэта прыгадвае крытыку ў бок у адрес апозіцыі яшчэ до 20-го году. Прадстаўнікі сістэмы, прадстаўнікі і прыхільнікі Лукашенко ўвесь час казалі: вось Лукашенко мост пабудаваў, вось Лукашенко дарогі пабудаваў, заробкі выплачваюць, а вы што зрабілі? Пенсію плаціць. Пенсію дастае са сваёй кішэні плаціць. Вось шмат разоў для мяне з такімі пытаннямі, калі там подпісы збіраў, там і за Міленкевіча, і там на плошчы быў у 10-му годзе. Ну, а што вы зрабілі? Ну, вам же ніхто не перашкаджае, ідзіце мосты будуеце. І вось і тут тое ж самае. Я выбачаюся, там ні Пазняк, ні я не называем сябе прэзідэнтамі-электамі. Прэзідэнт-элект гэта азначае не толькі тытул, так, но і абавязкі. То бок, калі ты называеш сябе прэзідэнтам-электам, калі ў цябе офіс, калі ты там сустракаешься з Байденам, ездзіш на форуме ў Давос, у Канаду, сустракаешься з прэм'ер-міністрам, то ты гэта азначае, што ты маеш уплывы, ну, у сэнсе як структура, значна большая, ты фактычна вось прадстаўляеш краіну, якія могуць быць прэтэнзіі да Пазняка ці да вольнай Беларусі, якая з'яўляецца ў параўнанні з там офісам Ціхановскай ці з кабінетам, дзе ўжо людзей называюць міністрамі. В кабінеце ўжо для людзей звяртаюцца тыя, хто сядзяць у гэтым кабінеце, міністры. Ну, калі ты міністр, то гэта азначае, што да цябе абавязкі твае значна большая, адказнасць твая значна большая, як ва ўрадзе. Гэта азначае, што і эфект тваёй дзейнасці павінен быць значна большы, чым арганізацыі, якая з'яўляецца проста арганізацыяй, а не ўрадам, а не там нейкім кабінетам ці офісам. Так што я не разумею гэтага параўнання. Калі гэтыя структуры, якія навешалі на сябе статусы, адпаведныя статусам структур, якія функцыянуюць у дзяржаве, ну, то азначае, што, калі ласка, эфект вашай дзейнасці павінен быць значна больш, чым апазіцыйнай партыі. Это тое ж самае сказаць, вось ёсць апазіцыя ў парламенце, там правая, левая, там кансерватыўная, і пачынае крытыкаваць урад. Урад, у якога грошы, урад, у якога фармальны статус, рэсурсы, якія мае там дыпламатычныя сувязі, і яны крытыкуюць урад: вы не зрабілі тое, бо гэта натуральна, бо вы маеце рэсурсы, вы сядзіце на гэтых рэсурсах. Вы там падаеце на праекты, вы там маеце дачыненне з грантадаўцамі, з урадамі, вы заяўляеце пра тое, што выдзяляюцца грошы на тое. Ну то, калі ласка, пакажыце ваш эфект. Нам грошы не выдзяляюцца. Мы не сидзім на нейкіх там грантавых потоках, мы не сустракаемся штодня там з палітыкамі, міністрамі, прэзідэнтамі і прэм'ер-міністрамі, як гэта робіць любы ўрад. Ну то, калі ласка, калі вы заяўляеце, што вас прызнаюць, ну пакажыце, дзе ваша вынік вашай працы. Атрымоўваецца статусы велізарныя, пасады міністэрыяльныя, а эфект ад гэтага 0. І патрабаваць, каб Пазняк ці Усаў паказаў больш эфектыўнасць, ну гэта проста смешна. Тое ж самае, каб заявіць, каб апазіцыя, якая знаходзіцца ў парламенце, паказала эфект сваёй працы, калі яна не мае рэсурсу. Яна можа ўплываць, яна можа ўваходзіць у нейкія камісіі заканадаўчыя, можа складаць прапановы. Тое, што мы і робім, але мы не маем тых умоўных рэсурсаў, якімі карыстаюцца ці з якіх карыстаюцца людзі, якія называюць сябе міністрамі, якіх называюць міністрамі. Так што тут абсалютна гэтая прэтэнзія абсурдная і недарэчная. Вяртаючыся да коордынацыйнай рады, так, ну
Асабіста я гляджу на гэта абсалютна крытычна і думаю, што эфект ад выбару будзе больш негатыўны, чым пазітыўны, але за свайго боку я заахвочваю людзей паспрабаваць паўдзельнічаць у гэтым працэсе проста для таго, каб з аднаго боку набраць досведу, з іншага боку паглядзець, як кепска, добра працуе публічная палітыка, ну і на ўласным досведзе паглядзець, якія хібы, якія праблемы, якія магчымасці ва ўмовах знаходжання ў эміграцыі. Хаця ўжо зараз шмат ёсць праблемаў, з якім сутыкаюцца людзі. Адна з іх звязаная з тым, што стварыць месяц перад вось гэтымі выбарамі нейкую арганізацыю, набраць там 10 сябраў, так, у гэтую арганізацыю ці ў гэтую суполку. Так арганізацыі не трэба ствараць, можна проста спіс скласці. Вельмі цяжка. Бо расчараванне, на што таксама скардзяцца тыя людзі, якія звяртаюцца, я намагаюся розныя там групы спалучыць, даць, падзяліцца кантактамі, але людзі не хочуць. Гэта праблема. Не хочуць у гэта ўваходзіць. Настолькі моцнае расчараванне, што проста глядзяць на гэта як на цырк, шчыра кажу. Бо дадзены працэс павінен быць грунтоўна падрыхтаваны паўгады таму назад, а не на каленях некалькі, там, 2-3 месяцы перад выбарамі, каб яснасць працэдур была абсалютна ясная, і каб людзі мелі шанс, магчымасці ўсё ж такі стварыць гэтыя суполкі паплечнікаў, калі мы кажам пра удзел арганізацыі, так, а не проста спіс. Ну і таксама асноўная праблема ў тым, я лічу, што няма магчымасці індывідуальнага ўдзелу. Шмат для каго гэта была б добры калідор, добрая магчымасць паспрабаваць сябе ў публічнай палітыцы. Абмежаванне такога кшталту, гэта велізарны мінус. І гэта будзе ключовай прэтэнзіяй пасля таго, як сутыкнецца каардынацыйная рада і гэты працэс, які будзе запушчаны з велізарнай крытыкай і недаверу, менавіта звязаныя з тым, што у індывідуальным аспекце беларусам не была магчымасць паўдзельнічаць. Гэта будзе адзін з ключовых абвінавачванняў і крытычных падыходаў з боку беларусаў у замежжы. Я ведаю, што немало людзей хацелі паўдзельнічаць, але не ведаюць, як гэта зрабіць, як зрабіць гэты спіс, як яго там зарэгістраваць, і хацелі б удзельнічаць самастойна. Такая сітуацыя, якую мы маем. Матахары піша: а я думаю, што трэба будаваць КР, чаму б Вусаву не ўвайсці ў яе склад, толькі, відаць, баіцца. Усаў таксама сказаў, што будаваць КР трэба. Іншая справа, што крытыкуе ён метады гэтага будаўніцтва. Будаваць трэба было ад самага пачатку эфектыўны і нармальны орган, а не Гаспадар Павел, калі людзі да вас звяртаюцца і не ведаюць, як там аб'яднацца, там ці не хочуць, ці як што, чаму б вам не сказаць: ладно, я Павел Усаў, иду, давайте под мяне у мой спіс Павла Усава, давайте сябры арганізуемся, там 10-15 чалавек пайшлі. Я пра гэта таксама думаў, але скажу шчыра, я ўжо паспрабаваў быць у гэтых розных структурах, ведаю, як гэтыя працэсы праходзяць і адбываюцца знутры, той же кабінет, і збольшага я не бачу для сябе магчымасці ўключыцца ў гэты працэс. Просто не хачу знову ўваходзіць, а потым сказаць: а ведаеце, вы тут робіце нешта не так, а я ведаю, што так яно і будзе, і потым там сыходзіць, як кажуць шмат хто прапановвае. Не вы першы такое кажуць, а вы потым увайдзеце, а потым выйдзеце, калі вам нешта не падабаецца. Так гэта не працуе. Альбо трэба займацца гэтым сур'ёзна, на сённяшні дзень гэта ўжо фактычна немагчыма, альбо гэтым не займацца.
Вот, дарэчы, не один раз сказали про тое, что в прынцыпе там офіса там ёсць нейкія там магчымасці, там гранты, фінансавыя потоки і гэтак далей. Вот пытанне ад нашага гледача, не буду чытаць нік, каб не памыліцца. Пытанне: прашу спадара Вусова пракаментаваць, ці лічыць ён слушным стварэнне агульнага бюджэту дэмакратычных сіл, які будзе напаўняцца беларусамі і размяркоўвацца абранымі прадстаўнікамі па аналогіі з дзяржавай. Канешне, лічу, што гэта можна было б стварыць і трэба было ствараць у 21 годзе, калі была, ну, у 21-м як ось мінімум, там у 20-м, канешне, была сітуацыя неясная, і можна было гэта зрабіць у 20-м годзе, і я прапановаў гэта зрабіць. Структуры, перш за ўсё, кабінет, і які б займаўся таксама пытаннямі бюджэта. І першапачатковая структура кабінета прадугледжвала, на гэтую пасаду запрасілі Зарэцкую, так, што у выніку гэта скончылася вялікім скандалам, і нічога з таго працэсу, які павінен быў бы называцца стварэннем фінансавага заплечча, для кабінету не атрымалася. І не ўпэўнены ў тым, што гэта атрымаецца, хутчэй абсалютна ўпэўнены ў тым, што гэтага не атрымаецца зараз. Ключовая прычына — недавер да гэтых структур. Другі момант, ну, безумоўна, стварэнне бюджэта патрабуе празрыстасці, патрабуе даволі моцнай фінансавай групай, там, якія будуць займацца і аўдытам, і будуць займацца справаздачай, і будуць гэтыя працэсы кантраляваць. Гэта, ну, возьміце любы бюджэт любой краіны і проста яго змінімалізуйце, паглядзіце, як павінен гэты бюджэт выглядаць. Не было гэта створана за 4 гады, не будзе гэта далей створана па прычыне таго, што нават людзі не будуць разумець, а навошта яны павінны частку сваіх сродкаў накіроўваць. На што? На ўтрыманне кабінету, эфектыўнасць якога 0, ці на ўтрыманне офісу? Давайте вось паглядзім іншую бок. Так, Александр Балаганаў абвесціў збор на дроны на працягу сутак. Вось, дарэчы, я і хацеў таксама гэтую тэму закрануць. Гэта сведчанне таго, што беларусы яшчэ не развучыліся салідарызавацца. Яны бачаць канкрэтную справу. Тут нават не справа ў салідарнасці, яны бачаць, што хлопцы ваююць, што хлопцы гінуць, што ёсць канкрэтнае дзеянне, канкрэтныя мэты. І на гэтыя канкрэтныя мэты беларусы гатовы даваць. І той збор, які быў абвешчаны год таму на салідарнасці, таксама беларусы сабраліся, і беларусы яны гатовы плаціць на канкрэтныя справы, на канкрэтныя рэчы, калі яны бачаць вынік. І ўсе пабачаць вынік, калі дроны там палятуць на расійскія танкі. Так, вось, і гэтага беларусы хочуць, канкрэтнага дзеяння. Калі б была б створаны заплечча вайсковыя, там у Польшчы, у Літве, там Харугвы, чым павінен быў бы займацца міністр абароны, так, беларусы б давалі на гэта б грошы, бо бачылі б вынік, што ёсць падрыхтоўка, што ёсць структуры, што ёсць канкрэтнае дзеянне, канкрэтны вынік гэтага дзеяння. Тое ж самае, калі б была ясная стратэгія, ясная канцэпцыя там нацыянальнага універсітэта. Думаю, што і на гэта б далі б грошы, калі б гэта было, калі было ясна, што мы збіраем рабіць. У нас ёсць выкладчыкі, у нас ёсць там пул, на пачатку мы можам запусціць столькі-то там курсаў, але ёсць, канешне, это велізарныя грошы, і саміх беларусаў не хопіць, каб нейкім чынам нават бюджэт напаўняўся у месяц. Вось у беларусаў замежжа на захадзе там, можа, каля 1 мільёна, так, агулам. Калі кожны месяц по $1, гэта будзе там 1 мільён. Гэта недастаткова, каб падтрымліваць по 10, добра там 10 мільёнаў. Гэта будзе недастаткова, каб падтрымліваць функцыянаванне інстытута на першым, шматвектарнасці, так, калі там падтрымліваць вайсковыя дзеянні, вайсковую падрыхтоўку, калі адукацыйную падрыхтоўку ці універсітэт падтрымліваць, гэта патрабуе сістэмнага укладання. Мы не маем
як, напрыклад, у Штатах ёсць мільярдэры, якія могуць дазволіць сабе стварыць гэты універсітэт. Вось гэты бізнес беларускі, нацыянальны, які ствараў універсітэты у Злучаных Штатах Амерыкі, даваў грошы. Вось такія людзі патрэбны, калі б сказалі, вось у нас ёсць бюджэт, мы ўваходзім у склад, скажем, борда, так, надзорчай рады, мы хотим побачыць бюджэт універсітэта, мы хотим побачыць праект універсітэта, і мы готовыя ў яго укласціся. Тады гэта будзе працаваць. Но пакуль, па-першае, мы не бачым і не маем сур'ёзнага бізнесу у іншых краінах беларускага, які мог бы гэта падтрымаць. Ну, я вось прыгадваю, як працавала, дзейнічала Голда Меір, так, калі яна паехала ў Ізраіль у 40-е, 50-е гады, калі яна апісвала дзейнасць, што трэба было ездзіць у Злучаныя Штаты Амерыкі і збіраць на будаванне дзяржавы Ізраіль, грошай не было. Ну вот Ціхановская поедзе на сустрэчу вялікай сямёркі G7. Можа таксама... Не, G7 ні капейкі не дасць. Гэта як можна параўнаць выпусціць у космас Марыну Васілевіч. Гэта тое ж самае. Ну, паедзе, з'ездзе і верне. Она ўжо ў Давос з'ездзіла. Які вынік? Ужо ёсць гэты стратэгічны дыялог. Дзе вынік гэтага стратэгічнага? Пачаўся яшчэ толькі. Пачаўся ўжо, колькі прайшло часу, пачаўся. Ўжо паўгады прайшло. Таму усе гэтыя дыялогі, ўсё, акрамя, калі няма уласнай, моцнай, кансалідаванай дыаспары, лічыць на грошы іншых краін, на бюджэтныя грошы, на нейкія фонды, гэта працаваць не будзе, бо калі грошы даюцца уласнай дыаспары, уласная дыаспара будзе патрабаваць канкрэтныя справаздачы, яе не падманеш фіктыўнымі нейкімі там абяцанкамі. Ёсць нацыянальны капітал, і гэты нацыянальны капітал будзе будаваць нацыянальныя структуры, нацыянальную сілу. Гэтага нацыянальнага моцнага капіталу на сённяшні дзень няма. А спадзевы на тое, што пойдуць там грантавыя потокі там з еўразвязу, там ці Злучаных Штатаў Амерыкі, ну гэта эфекту гэтага ніякага сур'ёзнага не будзе. Не будзе. Ну былі грантавыя потокі падтрымкі для ЕГУ. Так, маем праблемы, так. Была падтрымка для Белсата. Сёння маем праблемы. Нема нацыянальнага капіталу, нема нацыянальнага тэлебачання, нема нацыянальнага універсітэту. Толькі выключна вось такая харытатыўная мецэнацкая дзейнасць уласных нацыянальных буржуа, якія знаходзяцца за мяжой, можа пабудаваць нацыянальныя інстытуты, нацыянальныя дзяржавы і даць магчымасць ім існаваць у перспектыве. Вось маё меркаванне такое, таму трэба было на гэта рабіць адразу арыентацыю, ацаніць, наколькі магчыма ввогуле такая дзейнасць. Ёсць у нас нацыянальны капітал у замежжы. Ну, з таго, што я бачу, з таго, што я назіраю, такой кансалідаванай з'явы, як моцная дыаспара армянская, як моцная дыаспара габрэйская, якая давала велізарныя грошы на ўтрыманне, на пабудаванні пачатковай дзейнасці дзяржавы Ізраіль, гэта на грошы моцы духа габрэяў усяго свету было зроблена. Калі няма моцы духу беларусаў усяго свету, вось гэты кангрэс сусветны, бізнес-асацыяцыі, бізнес-ініцыятывы нацыянальныя беларускія, то пабудаваць нацыянальную дзяржаву у перспектывы мы не будзем здольныя. Ну, нават паглядзіце гэты хаб, які палякі далі магчымасць стварыць для беларусаў бізнес, ён зачынены. Бо асабліва беларусам гэта, як аказалася, не было патрэбна. І што выкарыстоўвалі і візавы рэжым спрошчаны, і пераезд проста для таго, каб атрымаць візы і паездзіць сабе па замежжу. Калі няма адказнасці, калі няма нацыянальнай свядомасці, калі няма разумення агульнага нацыянальнага інтарэсу, усе гэтыя ініцыятывы яны не прынясуць плёну. Дякую вялікім. Ну а я хочу падзякаваць нашаму гледачу пад нікам Алекс Маркін за донат, які ён даслаў нават без пытання, просто падзякаваў за цікавы канал і цікавых гасцей. Слухаю вас рэгулярна. Праўда, вось кажа, не зусім падабаецца Усаў, таму што вельмі відаць гаворыць
дзесьці негатыўныя рэчы, але праўдзівыя. Ну але тым не менш слухаць трэба розных людзей. Да, ну і беларускі свет, дзякую вам за ваше бачанне. Сапраўды пытанне пра нацыянальную ідэнтычнасць і тое, што трэба яе падвышаць і што з гэтым ёсць праблема, гэта безумоўна так і ёсць. Мы з Паўлом не адзін раз пра гэта казалі і далучаюся, конечно, да вашага каментара і да ваша меркавання. Дзякуй вялікі, спадар Павел, да сустрэчы, а мы працягнем пасля невялікай паўзы. Ну а спадар Павел, да наступнай сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.